Вітаю вас на календары нядзеля 14 жніўня. Тыдзень не скончаны, пакуль не падведзены яго вынікі, гэтым і зоймемся ў бліжэйшую гадзіну. У эфіры інфармацыйная праграма «7 дзён». У студыі Вольга Шмаргун. Лідары ўборачнай кампаніі. Адразу двума экіпажамі-тысячнікамі адзначыўся на гэтым тыдні Докшыцкі раён. Перадавікоў жніва ўшанавалі прама ў полі. Стварэнне сумесных прадпрыемстваў і пашырэнне тавараправодачай сеці. Афіцыйная дэлегацыя Бранскай вобласці Расіі пабывала ў Віцебску з рабочай паездкай. Кіраўнікі беларускага і расійскага рэгіёнаў падпісалі пагадненне. Выборы 2016. Акруговыя камісіі зарэгістравалі кандыдатаў і выдалі ім адпаведныя пасведчанні. Стартаваў новы этап кампаніі «Агітацыя». Майстры пілы і сякеры, лепшых вальшчыкаў лесу выбралі на абласных спаборніцтвах. Трэскі ляцелі ў гарадоцкім раёне. Адразу два экіпажы-тысячнікі адначасова з'явіліся ў Докшыцкім раёне разам з вядомым на ўсю Віцебшчыну экіпажам Владзіміра Лаўцевіча і Владзіміра Ваховіча. Запаветны рубеж перакрочыў моладзевы экіпаж Віктара Судніка і Сергея Калягі. Ушаноўваць герояў жніва будуць прама ў поле. 60% хлеба находится на поле. Уже вторая половина августа месяца. Значит, уже безусловно нужно корректировать и сельскохозяйственные работы. Уже придется корректировать и посевные площадя, сева озимых культур. Ну а вообще мы настраиваемся на то, чтобы в тех районах, в которых заканчивается уборка, как пример Докшыцкий район, молниеносно перебрасывать технику. Намалочаны звыш 450 тысяч тонн збожжа сярэдняй ураджайнасцю 29,6 цэнтнераў з гектара. Па тэмпах жніва лідзіруюць Докшыцкі, Аршанскі і Чашніцкі раёны. Самая вялікая ураджайнасць у аршанцаў і верхнядзвінцаў каля 37 цэнтнераў з гектара. Усяго збожжавымі і зернебабовымі культурамі ў рэгіёне засеяны 350 тысяч гектараў. Сумесныя прадпрыемствы ў племянной жывёлагадоўлі, машынабудаўніцтве і вытворчасці будаўнічых матэрыялаў будуць ствараць Віцебская і Бранская вобласці. Пагадненне аб супрацоўніцтве паміж беларускім і расійскім рэгіёнамі падпісалі ў Віцебску. На гэтым тыдні з рабочай паездкай тут пабывала афіцыйная дэлегацыя Бранскай вобласці. У паўночным рэгіёне партнёры наведалі каля дзясятка прадпрыемстваў і заключылі першыя кантракты. Падрабязнасці ў нашых карэспандэнтаў. Сяброўскія адносіны замацаваць эканамічнымі. Прыкладна так можна сфармуляваць мэту сустрэчы беларускіх і расійскіх партнёраў. Прадстаўнікі ўлады тут у якасці пасрэднікаў паміж бізнесменамі дзвюх краін для іх будучых кантрактаў. Падпісанае кіраўнікамі Віцебскай і Бранскай абласцей пагадненне ў самы бліжэйшы час павінна напоўніцца канкрэтнымі праектамі. Інтарэсы рэгіёнаў узаемныя. Кожнай вобласці ёсць што прапанаваць і наадварот, чым скарыстацца. Мы хотим предложить брянским коллегам не что-то худшее, дабы снять с себя проблему, а наоборот предложить самое лучшее, чтобы действительно у них эффективность производства была выше и наши передовые предприятия были полностью загружены. Витебская область имеет достаточно большой запас строительных мощностей, то есть организации наши не загружены. В результате разговора мы понимаем, что сегодня в Брянске достаточно много строится. Есть проблема кадров, проблема дорожной техники, проблема дорожных строителей и так далее. При гарантированном финансировании. Безусловно, для нас это интересно. І гэта толькі адзін з будучых напрамкаў супрацоўніцтва. Машынабудаванне, жывёлагадоўля, будаўніцтва, лагістыка. Узаемная зацікаўленасць ёсць у розных сферах. Першы крок ужо зроблены, падпісаны кантракт на пастаўку ў Бранск віцебскай цэглы. У бліжэйшыя дні будуць створаныя сумесныя рабочыя групы, якія ад размоў пяройдуць да справы. Яе вынікам будуць сумесныя прадпрыемствы. Сельское хозяйство – это создание совместного предприятия по животноводству. Сегодня Брянская область успешно реализуются многие проекты, но у нас нет элитных молочных коров, которые сегодня есть на территории Беларуси. Вот. Мы сегодня видим то же самое растениеводство. То есть сегодня, конечно, что все, что вот я говорю, есть на Брянщине, что Брянщина сделала, она сделала с помощью Беларуси. То есть мы просто-напросто ездили, учились сюда, перенимали опыт и воплощали себя на Брянской земле. Пасля перамоў і падпісання афіцыйных дакументаў дэлегацыя Бранскай вобласці наведала віцебскія прадпрыемствы. Адной з першых унікальную ферму «Мазалава газ». Усе працэсы тут цалкам рабатызаваныя, а каровы-рэкардсменкі па надоях занесены на дошку гонару. 10 800, там было 10.
10 900, номер 306. Ну, как вы говорили, уже не соврешь. Вот видите, за лактацию. Такіх вынікаў у жывёлагадоўлі на Браншчыне пакуль не дасягнулі, хаця аналагічныя фермы ў расійскім рэгіёне таксама ёсць. Пры іх будаўніцтве пераймалі ў тым ліку і беларускі вопыт. Цяпер у расійскіх партнёраў свежыя ідэі супрацоўніцтва. Мы ставим ставку на развитие отрасли животноводства, особенно крупнорогатого скота, то нужно заниматься племенным скотом. Прорабатываем вопрос, чтобы создать такое серьезное, любой формы собственности такое предприятие и в дальнейшем, чтобы оно работало. У нас очень большие запасы фосфорной, известковой фосфорной муки тоже, чтобы создать какое-то совместное предприятие и производить сложное минеральное удобрение. Лідар па вытворчасці беларускага абутку, гарбарна-абутковы холдинг «Марка» сустракае бранскую дэлегацыю новай калекцыяй. Штогод тут вырабляюць да 4 мільёнаў пар і гатовыя павялічваць экспарт у Расію. На прадпрыемстве госці шукаюць туфлі на свой густ. Ну, какие ты очень? Очень коричневый. Только 3 частных предпринимателя сегодня заключили контракты и реализуют обувь, производимую на «Марка», у нас на территории Брянской области. Но это, скажем, индивидуальный подход, да? А видя этот ассортимент и качество продукции, я думаю, мы можем заинтересовать, увеличить товаропроводящую сеть, расширить ее для того, чтобы эта продукция вышла в том числе и на брянский рынок. Пашырэнне тавараправодачай сеткі, стварэнне сумесных прадпрыемстваў. Гэта тыя перспектыўныя напрамкі, у якіх Віцебская і Бранская вобласці збіраюцца актывізаваць супрацоўніцтва. Апошнія 2 гады тавараабарот паміж рэгіёнамі складаў каля 37 мільёнаў долараў. За першае паўгоддзе 2016-го амаль 23 мільёны. Грашовы эквівалент узаемадзеяння плануюць павялічыць у разы. Вольга Шмаргун, Леонид Табова, навіны Віцебск. Водаачышчальнае абсталяванне віцебскага прадпрыемства «Полімер-канструкцыя» таксама зацікавіла прадстаўнікоў афіцыйнай дэлегацыі Бранскай вобласці. Кампанія паставіла ачысныя збудаванні вытворча-ліўнёвых стокаў у блочна-модульным выкананні для энергаблока нумар 1 беларускай атамнай электрастанцыі. Гэта першы вопыт віцебскага вытворцы на аб'ектах атамнай станцыі. Заключаны кантракт на пастаўку яшчэ адной станцыі для БелАЭС. Вырабы прадпрыемства вядомыя далёка за межамі краіны. У цэхах «Полімер-канструкцыі» побывала Святлана Макаева. Створанае 15 год таму прадпрыемства «Полімер-канструкцыя» абрала асноўным напрамкам сваёй дзейнасці распрацоўку, вытворчасць і ўкараненне сучасных высокаэфектыўных тэхналогій і абсталявання для ачысткі вады. Ухіл робіцца на выпуск энергаэфектыўных вырабаў, чаму спрыяюць арыгінальныя канструктарскія рашэнні. Безнапорные станции водоподготовки большой производительности потребляют электроэнергию буквально там как лампочка освещения, накаливания. Предлагается самотечная схема течения воды по сооружениям водоподготовки. Плюс ко всему регенерация фильтров осуществляется без применения насосного оборудования, энергоемкого. За счет этого, допустим, станция там, на 12 тысяч кубов в сутки потребляет всего лишь там, 2 киловатта электроэнергии, что в принципе не имеет аналогов у других производителей. Прадпрыемства пазіцыяніруе сябе ў першую чаргу як інжынерынгавую кампанію. Каля паловы калектыву таленавітыя інжынеры. Ставяцца павышаныя патрабаванні і да рабочых. На кожны выраб зваршчык палімерных канструкцый наносіць уласны знак якасці. Якость, зручность, надежность выпускаемых станций подтверждена отповедными сертификатами. Мы вошли в реестр Росатома благодаря этой работе. Мы научились работать с документацией, которую проверяет Росатом. Да? Это еще, наверное, посложнее, чем военное производство. Значит, ну и, в общем-то, можно гордиться тем, что мы на Белорусскую АЭС одни из немногих поставщиков национальных белорусских, которые поставили свое изделие туда. Станции напорные, безнапорные, розного габарыту и складанности, шэраг іншых вырабаў широко запатрабаваны ў рэгіёнах Российской Федерации. Масштабный комплекс зроблены для «Орла». Это водообеспечение города Орел на 75 тысяч кубических метров в сутки. Запущена эта станция, приезжал губернатор, смотрел нашу станцию. Я думаю, что это будет в этом регионе одним из самых значимых событий к 450-летию города Орла.
Калектыў аднадумцаў не зніжае планку па выпуску сучаснага высокаякаснага абсталявання і для аб'ектаў водазабеспячэння, водаадвядзення гарадоў, вёсак, прамысловых прадпрыемстваў і робіць стаўку на запатрабаванасць замежных спажыўцоў. Ведем новые разработки, постановку новых типов оборудования. Пытаемся работать на новых рынках, ищем варианты. Сегодня достаточно успешно продвигаемся в решении освоения Юго-Восточной Азии. Это то, с чем мы сегодня работаем. Ну и углубляемся в работе, конечно же, на российском рынке, на рынках стран СНГ. Прадукцыя віцебскага вытворцы атрымала прызнанне далёка за межамі рэспублікі, адзначана шматлікімі ўзнагародамі, і зараз палімер-канструкцыя рыхтуецца да ўдзелу ў міжнародных выставах. Светлана Макаева, Кирилл Кайсберг, навіны Віцебск. Унікальную для Беларусі прадукцыю макароны для фаршыроўкі робяць у Віцебску. Невялікае прыватнае вытворчае прадпрыемства на рынку амаль 20 гадоў. Тут выпускаюць каля 10 відаў макаронных вырабаў, хаця італьянскае абсталяванне разлічана на 29 розных гатункаў прадукцыі. Сёння магутнасці прадпрыемства загружаны толькі на 20%. Макароны айчыннай вытворчасці высокай якасці і невысокай цэнавай катэгорыі неахвотна бяруць на рэалізацыю гандлёвыя сеткі. А тыя, з кім заключаны кантракты на пастаўку, не разлічваюцца за прадукцыю своечасова. У выніку малы бізнес адчувае недахоп абаротных сродкаў і не можа павялічыць аб'ёмы. Есть еще проблема, например, с попаданием на торговые полки сетей. Все практически наши ритейлеры пользовались тем, что не завозили российскую продукцию на рынок. Хотя наши белорусские производители могут обеспечить рынок Беларуси на 80%, если они будут работать в полную мощность. Но на полках у нас не 80%, далеко не 80%. На экспорт сёння ідзе ўсяго толькі 4% макаронных вырабаў. Пастаўляюць іх у Санкт-Петербург і Калининград. За мяжу едзе выключна адзін від прадукцыі – макароны для фаршыроўкі. Гатунак эксклюзіўны, пры іх вытворчасці прымяняюць ручную працу. Таму буйныя фабрыкі не ставяць іх на поток, а віцебскае прадпрыемства застаецца адзіным вытворцам. 11 жніўня завяршылася рэгістрацыя кандыдатаў у дэпутаты Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь. Акруговыя выбарчыя камісіі Віцебскай вобласці прынялі да разгляду 86 камплектаў дакументаў ад патэнцыяльных кандыдатаў. Палітычныя партыі вылучылі 63 прадстаўнікі. 9 грамадзян стварылі ініцыятыўныя групы і збіралі подпісы выбаршчыкаў. 14 вылучэнцаў працоўных калектываў вырашылі дадаткова заручыцца падтрымкай грамадзян і збіралі подпісы. Адной з першых кандыдатаў зарэгістравала акруговая выбарчая камісія Віцебскай чыгуначнай акругі нумар 19. Пасведчанні кандыдатаў у дэпутаты тут уручылі 10 жніўня. В нашу окружную избирательную комиссию было подано 9 пакетов документов от 9 претендентов, кандидатов в депутаты Палаты представителей Республики Беларусь. В комиссию поступило 6 пакетов документов от политических партий, 3 пакета документов от граждан путем сбора подписей. И 1 претендент проходил еще дополнительно от 3 трудовых коллективов. В результате проверки сегодня мы зарегистрировали 6 кандидатов в депутаты. 3 было отказано. Значит, 2 претендента от политических партий не получили сегодня мандат кандидата в депутаты, и 1 претендент от граждан путем сбора подписей также сегодня не получил такого мандата. От политических партий были представлены не полностью пакеты документов, то есть в соответствии с избирательным кодексом, или вернее сказать, в избирательном кодексе четко определено, какие документы должны быть представлены. Не все кандидаты или претенденты в кандидаты в депутаты отнеслись, так сказать, ответственно к этому. Вот. Что касается претендента, который выдвигался путем сбора подписей от граждан, здесь также были допущены грубые нарушения избирательного законодательства, то есть подписные листы граждан собирались одним членом инициативной группы, а подписаны они были другим членом инициативной группы. Это грубое нарушение, в результате чего претенденту было отказано. Относительно сегодняшнего дня, я считаю, что она прошла в рамках действующего законодательства. Во всяком случае, я был доволен тем, что, значит, все здесь прозрачно, все слышали и участвовали все наблюдатели. А то, что сегодня
из 9 кандидатов претендентов, значит, в депутаты, это прошло 6, 3 по разным причинам, значит, они не прошли. То есть обоснованно все было изложено. Я что она прошла прозрачно и в рамках закона. Па інфармацыі абласной выбарчай камісіі, пасведчанні кандыдатаў у дэпутаты атрымалі 65 прэтэндэнтаў на месца ў палаце прадстаўнікоў. Мандат дэпутата ўручаць толькі 14. Менавіта столькі месцаў у ніжняй палаце належыць Віцебскай вобласці. Конкурс на месца складае 4,6 чалавека. 21 патэнцыйнаму кандыдату ў рэгістрацыі было адмоўлена. Основными причинами отказа это явились недостоверные подписи были в подписных листах, где процент составил более 15, непредоставление достоверных данных в декларации о доходах и игнорирование требований законодательства в части предоставления полного пакета документов. Во время проведения заседания комиссии состоялась жеребьевка эфирного времени. Каждый кандидат в депутаты получил время записи, время предоставления выступления в эфире телевидения и радио. И 16 августа все избиратели могут ознакомиться с предвыборными программами депутатов для того, чтобы 11 сентября сделать правильный выбор, придя на избирательный участок и уже зная, за кого они хотят отдать свой голос. Наступны этап выбарнай кампаніі – агітацыя. Усім кандыдатам будуць прадстаўлены роўныя правы і бясплатны эфірны час на радыё і тэлебачанні, а таксама магчымасць апублікаваць сваю перадвыбарную праграму ў друкаваных СМІ. Выбарчыя камісіі Віцебскай вобласці акрэдытавалі 856 назіральнікаў за выбарамі дэпутатаў Палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу. Значная колькасць з іх, 767, зарэгістраваныя участковымі камісіямі. Пераважная большасць назіральнікаў – прадстаўнікі грамадскіх аб'яднанняў і палітычных партый. Сачыць за ходам палітычнай кампаніі сваіх прадстаўнікоў накіравалі таксама працоўныя калектывы і грамадзяне шляхам падачы заяў. Выбары ў Палату прадстаўнікоў нацыянальнага сходу пройдуць 11 верасня. Падрабязная інфармацыя аб ходзе выбарчай кампаніі на афіцыйным сайце Віцебскага аблвыканкама і інтэрнэт-партале «Выбары-2016». Неіснуючыя выдаткі, завышаны кошт работ. Камітэт дзяржкантролю Віцебскай вобласці выявіў сур'ёзныя парушэнні пры будаўніцтве моста ў пасёлку Руба. У ходзе праверкі высветлілася, ні заказчык, ні падрадчык не забяспечылі належную эканомію дзяржаўных грошай. УРОН склаў больш за 1 400 000 дэнамінаваных рублёў. Разам з дзяржаўнымі кантралёрамі ў сітуацыі разбіралася Настасья Броўка. Будаўніцтва моста праз заходнюю двіну ў пасёлку Руба пачалося больш за год таму. Зараз тут ваўсю кіпіць работа. Пры дапамозе спецыяльнай тэхнікі будаўнікі ўводзяць складаныя інжынерныя канструкцыі. І заказчык, і падрадчык вядомыя кампаніі, якія спецыялізуюцца менавіта на будаўніцтве такіх маштабных аб'ектаў. Праўда, у гэты раз дзяржаўныя кантралёры ў іх рабоце выявілі адразу некалькі сур'ёзных парушэнняў. По результатам подрядных торгов в нарушение требований законодательства были приняты незаконные решения и внесены дополнительные соглашения к договору, который был подписан по результатам подрядных торгов, что в принципе и явилось следствием допущенных завышений строительно-монтажных работ. Больш за 1 400 000 рублёў. Менавіта ў такую суму ацанілі неіснуючыя выдаткі і завышаны кошт работ. Не эканомілі бюджэтныя грошы, як лічаць дзяржаўныя кантралёры, яшчэ з моманту праектавання моста. Да прыкладу, выкарыстання былых ва ўжыванні шпал і накладак для рэйхавых шляхоў, як показала праверка, заказчык не разглядаў. Падрадчык вырашыў на гэтым зарабіць і замест новых матэрыялаў выкарыстаў старыя. Фактычна кошт рэйхавых пуцей, кажуць спецыялісты дзяржкантролю, у 20 разоў меншы, чым значылася ў дакументах. Зэканоміць у падрадчыка атрымалася, праўда, у дадзеным выпадку толькі для сябе. У нас был проект, у нас был договор, мы делали согласно проекту все. Мы работали с бэушным материалом, ну не везде, но допустим в половину случаев. Был вопрос в использовании материалов вторичных,
но работа-то сама сделана. Без малога 100 тысяч денамінаваных рублёў. Столькі каштавала выкарыстанне плывучага крана пры будаўніцтве моста. Па паперах спецтэхніка адпрацавала больш за 100 дзён. Аднак па факце кран так і не з'явіўся на будпляцоўцы. Але нягледзячы на гэта, дырэктар кампаніі-заказчыка упэўнены, ні на якасць, ні на тэрміны работы гэта не паўплывала. Произошла ситуация, при которой, не используя плавучий кран, строители использовали другие средства, в том числе подъемные. Использовался козловой кран на понтоне. Да, возможно, можно было и обратить внимание, пересчитывать. Шкоду, якую панесла дзяржава, часткова кампенсавана. Матэрыялы праверкі дзяржкантролю вывучаюць праваахоўныя органы. Будаўніцтва мосту ў пасёлку Руба працягваецца. Яго адкрыццё запланавана ў наступным годзе. Работы, як кажуць спецыялісты, яшчэ шмат. Праўда, зараз да сваёй працы яны абяцаюць падыходзіць больш адказна і ўважліва. Настасья Броўка, Олег Чарняк, Дмітрый Котаў. Навіны Віцебск. Селевыя потокі ў цэнтры Віцебска. Утульны куток горада ператварыўся ў забруджаны слоем зямлі двор. Жыхары дома на вуліцы Калініна, 18 у абласным цэнтры абвінавачваюць у гэтым будаўнікоў. Будаўнікі лічаць прэтэнзіі неабгрунтаванымі. Хто вінаваты і што рабіць? Адказы на гэтае пытанне шукаў Сергей Мисурагин. Вуліца Калініна ў Віцебску раён старой забудовы абласнога цэнтра. Тут пануе асобая атмасфера, шмат архітэктурных помнікаў і месцаў для адпачынку. А ў двары дома нумар 18 увогуле здаецца, што жыццё ідзе ў сваім запаволеным рытме. Тут вельмі утульна, шмат зелені, заасфальтаваныя дарожкі з дэкаратыўнай агароджай. Камунальшчыкі ў чарговы раз правялі ў парадак тэрыторыю напярэдадні міжнароднага фестывалю мастацтва ў славянскі базар у Віцебску. І ўсё было б добра, калі не сёлетняе надвор'е. Праліўныя дажджы размылі схіл побач з домом, і на яго тэрыторыю хлынулі ручаі з зямлёй, травой і камянямі. Началось строительство кафе, да, и, к сожалению, потекла вот вода вместе с грязью. То есть ребята, которые здесь строили, они просто вывезли землю, вот прям сюда вот ее вот выпихнули, да, просто. И потом это получилась грязь, сливающаяся во двор. Дворник один раз убрал, второй раз убрал, он же ведь не землекоп. Понимаете, он не может. Вот посмотрите, какие кучи земли ему нужно убирать. Я за что? За то, чтобы они как-то укрепили. Если они не могут справиться с этим, хотя бы пусть поставят опалубку, чтобы этот грунт к нам пока не шел. Шукаць, на думку жыхароў, недобрасумленных будаўнікоў доўга не прыйшлося. Вышэй на схіле ваўсю кіпела работа. Хутка ў Віцебску з'явіцца новае кафе. Дырэктар Дмітрый Догіль быў здзіўлены абвінавачваннямі жыхароў і запатрабаваннямі умацаваць узгород. Я не вижу здесь проблем. Землю, получается, привез зеленхоз перед славянским базаром, высыпал. А то, что дожди такие сильные, почему они не укрепили грунты, я откуда знаю. Потом мы укрепили, утрамбовали, но сверху засыпали просто-напросто землей. Но пошли дожди, и все эту землю вымыло. І што рабіць, калі вінаватых няма? Можна працягваць скардзіцца, але двор ад гэтага утульным не стане. А можна сабрацца разам і прывесці ў парадак месца, дзе жывеш. Сергей Мисурагин, Олег Чарняк, Дмітрый Котаў. Навіны Віцебск. Па вуліцы 9 Загараднай у Віцебску цякуць рэкі нечыстотаў. Брудам з выграбной ямы і туалетаў затапіла ўчасткі некалькіх дамоў. Месцічы жывуць без каналізацыі, а адходы жыццядзейнасці камунальнікі адпампоўваюць раз у месяц. Калектыўныя званкі па ходу ЖЭУ жыхароў стамілі і вынікаў пакуль не прынеслі. Артур Смалякоў аб брутальным жыцці з-за бруду. Видите, вот прямо туалет. И вот она вот сюда льется, и вот, видите? Вот это все фекалий льется. Вот мое окно. Вот это мое окно. Здорово. Здравствуй, Коля. Гэта месца ў Віцебску можна знайсці па паху. Чым бліжэй, тым горш. Спаць можна толькі ў процівагазе. У завулку на 9 Загараднай 4 жылыя дамы, поўная смецця выграбная яма і драўляны туалет, праз шчыліны якога б'е фонтан бруду. У 30-градусную спякоту букет водараў асабліва насычаны. Бясплатным бонусам рэкі смуроднай вадкасці ў агародах. Як саджаць на гэтай зямлі расліны, невядома. Мухи навозные вот такие летают. Все, окна вот открыты, сюда ветер дует, а открывать мы не можем. У нас под полом вода стоит вот так вот по колено, каждую весну. Дома сырость, пооткрываем окна. А когда чистить помойку, ну неделю точно нельзя открывать окно. Вонь вообще.
Дом Лидии Морозовой літаральна стаіць на фекаліях. Побач туалета, каналізацыі не было спакон. Кожны дзень пенсионерка переживая новый коммунальный апокалипсис. Честно скажу, я даже не видела, когда чистили. Как-то, видно, осенью я увидела, когда приехала машина чистить туалет, они буквально 3 минуты и уехали. Абедзве крыніцы смуроднай пагрозы камунальныя службы чысцяць раз у месяц. Аб сустрэчы з работнікамі ЖЭУ месцічы мараць і днём і ноччу. Калі драўляны клазет перапоўнены, нечыстоты цякуць па вуліцы. Бруд і антысанітарыя некалькі гадоў атручваюць жыццё жыхарам завулка. Сёлета смуродны потоп прыняў такія маштабы, што ўразіў нават работнікаў санэпідэмстанцыі. Просто требуется необходимо именно ремонтные работы вовремя. Конечно же, о том, чтобы допускать, чтобы это все текло на огороды людям, из их именно сооружения, туалеты, конечно, не должно быть. Працягнуць руку дапамогі жыхарам 9-й загараднай камунальнікі згодныя. Прыбраць смецці і вычысціць туалет хоць зараз, але часовы варыянт не выхад. Трэба нанесці глобальны удар па нечыстотах. Складана, але магчыма. По надворным туалетам будет произведена дополнительная выкачка, и по мере возможности будем производить ремонт поэтапно. А со спецавтобазой попробуем связаться, письменно написать письмо о помощи, о том, чтобы, может быть, они какое-то участие приняли в этом. Чтобы заключили договора, вышли на жильцов, которые близ расположенных улиц, чтобы они заключали с ними договора. И вынос мусора был на нашей площадке, и был вывоз централизованно с наших площадок. Застаецца спадзявацца, што сваё абяцанне камунальнікі стрымаюць, і праблема хутка будзе вырашана. А жыхары 9-й загараднай патэлефануюць на гарачую лінію тэлекампаніі «Віцебск» са словамі ўдзячнасці ў адрас ЖЭУ. Артур Смоляков, Леонид Табола. Навіны Віцебск. Дом пад знос жыхароў у арэндныя кватэры. У Віцебску ўласнік не пагаджаецца выязджаць з прыватызаванага пакою ў аварыйным доме. Гарвыканкам выплаціў яму кампенсацыю і прапанаваў арэндную кватэру. Аднак гаспадару такая альтэрнатыва не спадабалася. У канфлікце разбіралася наш корэспандэнт Настасья Броўка. Іронія лёсу. Яўген Рудченко ўсё жыццё працаваў на будоўлі, а вось пабудаваць сабе кватэру так і не змог. Ужо на пенсіі купіў пакой у доме барачнага тыпу. У мінулым годзе жыллё прызналі аварыйным. У хуткім часе дом пойдзе пад знос. Аднак замест уласнай нерухомасці жыхарам прапанавалі кампенсацыю і арэндныя кватэры за 94 рублі ў месяц. Яўген Степанович з такімі умовамі не пагадзіўся. Куда идти, я не знаю. Горосполком забрал мою квартиру. Дает замену арендная. А что я возьму в аренду? У меня маленькая пенсия. Подработки не каждый берет на работу. Специальность мне нормальную права. Незадаволены Яўген Степанович і памерам кампенсацыі. За пакой у бараку віцебскі гарвыканкам пералічыў яму больш за 7 000 дамінаваных рублёў. Гэтага не хопіць, каб набыць новае жыллё. У агенцтвах нерухомасці цэннік на самы танны пакой у прыстойнай камунальнай кватэры пачынаецца з 10 000 рублёў. Сабраць патрэбную суму хвораму на цукровы дыябет пенсіянеру амаль немагчыма. Поставлю палатку, буду жить в палатке. Книги уберу. Это на книги всего. Я уберу их, все, договорился куда. А сам буду жить. Без света, без теплой еды, без ничего. Буду жить. Дом под снос, дом снос. А я буду около дома жить. В палатке. У віцебскім гарвыканкамі прызнаюць, сітуацыя склалася няпростая, але і супраць закона не пойдзеш. Па указу номер 563 гаспадар кватэры, непрыдатны для пражывання, атрымае ўзамен прыватызаванага жылля грашовую кампенсацыю роўную яе рынкаваму кошту. Аднак і на вуліцу адсяленцаў не выкідваюць. Усім прапаноўваюць арэнднае жыллё. А для тых, хто не можа купіць новае жыллё і плаціць арэндную плату, таксама ёсць варыянт – прасіць перавесці арэндную кватэру ў разрад сацыяльнага жылля. Но, судя по всему, пенсионер. Но если он, значит, одинокий, у него также есть такой вариант, как если он получит жилое помещение коммерческого использования, перевести его в разряд социальных. Это при определенных условиях, но такое тоже возможно. Закон ёсць закон, і паважаць яго павінен кожны. А арэндная кватэра з усімі выгодамі лепей асабістай палаткі. Настасья Броўка, Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск.
У жыроўкі жыльцоў непрыватызаваных кватэр за ліпень уключана арэндная плата. Дадатковая сума з'явілася і ў тых, хто ўвогуле не меў намеру прыватызаваць квадратныя метры, і тых, хто пакуль не аформіў пасведчанне аб рэгістрацыі і не ўнёс 10% ад налічанай агульнай сумы за новы статус жылля. Памер аплаты за карыстанне жылым памяшканнем камерцыйнага карыстання залежыць ад некалькіх крытэрыяў. Наколькі пацяжэлі жыроўкі, падлічыў Віктор Праліч. Час ще для жыхароў краіны з пытаннем прыватызацыі жылля настаў яшчэ 1 ліпеня. Да гэтай даты памяшканні жылфонду, якія займалі грамадзяне на умовах дагавору найму, мелі права прыватызаваць, стаць паўнапраўным уласнікам. На сённяшні дзень у Віцебскай вобласці са статусам камерцыйнага жылля налічваецца крыху больш за 30 000 кватэр. У бліжэйшыя дні іх жыхары пачнуць атрымоўваць жыроўкі з дадатковай графой і сумай аплаты. Плата за пользование жилым помещением определяется как произведение базовой величины, базовой ставки, которые на сегодняшний момент определяются Советом министров, и коэффициентов, понижающих коэффициентов, в зависимости от места расположения жилого помещения. Для прыкладу, за карыстанне двухпакаёвай кватэры плошчай 50 квадратных метраў віцяблянам прыйдзецца даплаціць за мінулы месяц у сярэднім 12 рублёў 60 копеек. У Полацку, Новополацку і Оршы гэта сума складзе 8 рублёў 40 копеек. У сельскай мясцовасці 2,10. Паколькі плацёжка новая, для некаторых сума значная, спецыялісты не выключаюць, што знойдуцца і тыя, хто будзе ігнараваць новую графу ў жыроўцы. Жыллёвы кодекс прадугледжвае ў такім выпадку санкции от папярэджанняў до выселения с кватэры. Такие же меры, в принципе, как и к неплательщикам жилищно-коммунальных услуг. Прежде всего, это предупреждение. Потом будет предусмотрена мера взыскания через нотариальную надпись. И как крайняя мера – это выселение из жилого помещения коммерческого использования. Законодательством предусмотрено, что граждане, имеющие задолженность без уважительных причин более 2 месяцев, подлежат выселению из жилых помещений коммерческого использования. На сегодняшний день такой практики в Витебской области еще нет. Дарэчы, на сёння дэбіторская запазычанасць насельніцтва в области за паслугі ЖКГ са студзеня па ліпень складаюць 6,5 мільёнаў рублёў, або 65 мільярдаў да дэнамінацыі. Найбольшая запазычанасць у Віцебскім, Аршанскім, Сенінскім і Талачынскім раёнах. Да самай жорсткай меры барацьбы з неплацельшчыкамі, высялення без права прадастаўлення альтэрнатыўнага жылля прыцягнуты 43 наймальнікі, 34 з якіх прыйшлося развітацца з кронамі квадратнымі метрамі. Віктор Праліч і Кірыл Кайзберг, навіны Віцебск. Каля сотні вальшчыкаў лесу сабралі абласныя спаборніцтвы «Лесаруб-2016». Баталіі разгарнуліся адразу на 2 пляцоўках – стадыёне гарадоцкага аграрна-тэхнічнага каледжа і лесасецы Езярышчынскага лясгаса. Віктор Праліч упэўніўся, што сапраўдныя дрывасекі дроў не наламаюць. Такой колькасці піл на квадратны метр гарадок яшчэ не бачыў. Каля сотні творчых дуэтаў вальшчыка і пілы прыехалі паказаць свой прафесіяналізм. Сегодня вальщик леса – это самая травмоопасная профессия у нас в лесном хозяйстве. Поэтому как они будут правильно выполнять все эти операции, особенно валка дерева, будет зависеть не только задания, но самое главное – это их жизнь. Монтаж пилы за максимально короткий час, причем не только правильно, але и чисто, каб на руках не засталося ни кропли масла, напилка блинов, распиловка бервяна, обрезка импровизованного суча. С подобными заданиями лесорубы сутыкаются каждый день. Подготовка каждый день в лесу. Сложным, в принципе, как уже давно участвую, ничего нет, но слабовато. Сам по себе чувствую, слабовато. Наламаць дроў гэта не пра іх. Валка дрэва – адзін са складанейшых конкурсных этапаў. Лесаруб павінен не проста спілаваць дрэва, а трапіць ім у цэль, максімальна блізка да цэнтральнага самага высокага калка. Некалькі прафесійных рухаў і 85-гадовая сосна на зямлі. Мягколиственные, легче пилится. Первый раз вообще сложно отвалить дерево. Ну, как говорится, все проходит с годами. А так сложно. Высчитать это все, вымерить все, градусы, углы, подпилы, недопилы. При оценке это идет замер отклонения от направления валки, который он сам выбирает. Вальщик лес он ставит, указывает, где ставить нужно этот колышек центральный, вот определяется отклонение. Затем уже вот определяются параметры именно на пне. Это глубина подпила, угол
спила вот этот клин, что вырезается, затем параметры недопил, ширина и высота реза основного над подпилом. Гук піл разносіўся над гарадком на працягу дня. У тройку лідараў увайшлі каманды з Бягомля, Глыбокага і Расонаў. Такім жа составам яны адправіліся ў Брэст адстойваць права лепшых на рэспубліканскіх спаборніцтвах 17 па 20 жніўня. Віктор Праліч і Олег Чарняк, навіны, Гарадоцкі раён. Гарадоцкі раён абясточаны. Ураган нанёс урон энергетычнай сістэме. Гэта легенда вучэнняў, якія правялі віцебскія энергетыкі, каб умацаваць свае навыкі па аператыўнай ліквідацыі наступстваў стыхіі. Да спецыялістаў з Шуміліна, Полацка, Віцебска далучыліся калегі з Магілёва і нават некалькіх расійскіх гарадоў. Артур Смалякоў сачыў за работай прафесіяналаў. На гэты раз без рэальнай пагрозы, але задачы ў энергетыкаў сур'ёзныя. Легенда вучэнняў на суровых рэаліях. Стыхія пашкодзіла лініі электраперадачы ў Гарадоцкім раёне. Без электрычнасці тысячы кватэр, фермы і сацыяльныя установы. Задача спецыялістаў адпрацаваць кожны крок у рэальнай сітуацыі. Ім падключаць фантазію не трэба, толькі сеткі. Віцебскае надвор'е зусім нядаўна адпавядала таму, што прыдумалі для вучэнняў. Общая отключенная мощность составит порядка, наверное, 10 мегаватт. Так это достаточно серьезно для Городокского района. Сегодня отключено здесь более 10% наших потребителей в целом по району. Здесь есть наблюдатели и со всех энергосистем Беларуси. Здесь есть представители российской энергосистемы, им это тоже интересно. У нас сегодня подписаны соглашения о партнерстве в вопросах ликвидации аварии с российскими компаниями энергоснабжающими. Поэтому цель нашей тренировки – отработка взаимодействия. Трэніроўка умоўная, але умовы складаныя. Прафесіяналы б'юцца за аднаўленне электрычнасці. Побач з беларускімі спецыялістамі змагаюцца расіяне. Працуюць на некалькіх аб'ектаў, якасць выканання ацэньваюць па стандартных параметрах. Хуткасць, захаванне нарматываў і зладжанасць дзеянняў. На рашэнне задачы 24 гадзіны. Цяжка, але прывычна. Линии проходят большие километражи по лесам, по болотам, и нам приходится без техники добираться до места, и, соответственно, на себе вот это все оборудование, сами видите, монтер, пояс, там заземление, все такое мы берем снаряжение и несем на себе, соответственно. И бывает это несколько километров. Конечно, это летом в жару тяжело. По легенде, упало дерево, порвало провод, мы должны это восстановить, снять дерево, восстановить провод. То есть, в принципе, как особенно в этом году, с июля у нас частые грозы, ветра, то есть этим мы занимаемся постоянно, приходится. Спецыяльныя акуляры, ахоўныя паясы, незгаральныя касцюмы. Алексей Варахобаў з Гарадоцкага РЭС на гэтых вучэннях свайго роду эксперт. Экіпіраваны ад А да Я. Праца пад напружаннем не палохае. Вопытны майстар у сваіх сілах упэўнены і заўсёды на вышыні. Также при переключениях используются электроизолирующие перчатки, которые имеют свой срок испытаний, свой номер, электроизолирующие боты, каска со щитком забралом, также для защиты органов зрения и лица от электрической дуги. Каб разумець адзін аднаго без слоў, трэба працаваць разам. На дапамогу энергетыкам прыйшлі работнікі лясгасаў і МНС. Задача расчысціць завалы. Ратаўнікі ўпэўнены, хуткасць і якасць ліквідацыі наступстваў урагану залежыць ад зладжанай працы ўсіх службаў. Постоянно помогаем электрикам в этом деле, ну не только электрикам, также и дорожникам, и коммунальным службам, потому что ликвидация последствий чрезвычайной ситуации в городе и в районе – это дело общее, и поэтому тут мы уже не делимся, кому там что делать. Видим и помогаем. Кіламетры правадоў, пашкоджаных умоўнай стыхіяй, адноўлены. Завалы ў мінулым. Вынікі працы энергетыкаў ацанілі на выдатна. Усе урокі засвоены, і мы ўпэўнены ў тым, што ліквідацыя наступстваў новага ўрагану не стане для нашых службаў невырашальнай задачай. Артур Смалякоў і Леонид Табола. Навіны, Гарадоцкі раён. Правазнаўства, фармацыя, ветэрынарная санітарыя і экспертыза ўзначалілі топ самых папулярных спецыяльнасцяў сярод абітурыентаў вышэйшых навучальных устаноў Віцебскай вобласці па выніках сёлетняй уступнай кампаніі. Сярэдні конкурс сярод будучых юрыстаў, напрыклад, у Віцебскім дзяржаўным універсітэце склаў 17 чалавек на месца. Прыёмныя камісіі 5 універсітэтаў рэгіёну на дзённае аддзяленне залічылі больш за 3000 студэнтаў. Амаль 2500 з іх скончылі гарадскія
віцебскія школы. Абласной камісіі по кантролі за ходам уступнай кампаніі былі разгледжаны 3 вусныя звароты ад абітурыентаў і іх бацькоў. Яны насілі кансультатыўны характар. Больш за 300 маладых урачоў папоўнілі штат медыцынскіх устаноў Віцебскай вобласці. Усе яны выпускнікі Віцебскага дзяржаўнага медыцынскага універсітэта. Акцэнт пры падрыхтоўцы кадраў ВНУ робіць на укамплектаванне спецыялістаў пярвічнага звяна участковых тэрапеўтаў. На сёння гэта адна з самых запатрабаваных адзінак медыцынскага персаналу. Сегодня должен врач-участковый работать как врач общей практики. Вот на это и направлена вся наша работа. Меняются программы для подготовки врача общей практики. Поэтому основная задача, конечно же, подготовить такого специалиста. Это не просто терапевт. Он должен знать и офтальмологию, отоларингологию, хирургию, акушерство, гинекологию. Здесь немножко шире. И вот задача правильно сейчас осуществляется изменение программы, учебных планов с тем, чтобы подготовить такого вот ориентированного на первичную помощь, первичное звено специалистам. Падрыхтоўка медыцынскіх кадраў ВДМУ арыентаваная на рэгіёны, каля 40% выпускнікоў жыхары Прыдзвіння. Улічваючы, што ВНУ курыруе Магілёўскую вобласць, 20-25% спецыялістаў гэтага рэгіёну таксама маюць дыплом Віцебскага медуніверсітэта. Па размеркаванні пасля заканчэння Віцебскага медуніверсітэта ў гарадок прыехаў і доктар Ягораў. Ён не толькі лечыць пацыентаў, а і вядзе свой відэаблог. У інтэрнэце загадчык амбулаторыі прапагандуе здаровы лад жыцця і дае медыцынскія парады. З зоркай Ютьюба сустрэўся Артур Смалякоў. Каля 70 маладых людзей сабрала абласная моладзевая лідар змена Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі пад Бешанковічамі. У ліку адпачываючых самыя актыўныя і ініцыятыўныя прадстаўнікі грамадскага аб'яднання БРСМ, сакратары первічных арганізацый, члены моладзевых палат. Легенды сёлетняй змены за 3 моры. У праграме забаўляльныя гісторыі, прыгоды і разнастайныя мерапрыемствы. Акрамя таго, пройдзе вучоба актыву, якая ўключае заняткі па стварэнні каманд, формирование лидерских якостей, развитие коммуникабельности и взаимодействия лидера и команды. Буквально вчера, 10 августа, состоялось торжественное открытие лагеря «Орленок» в Бешенковичском районе. Такая смена проходит раз в год. В этом году она проходит у нас в августе. Вот буквально до 24 августа будет длиться эта смена. Ребята очень активно участвуют в этом лагере. Выхавацелі моладзевы лідар змены па традыцыі педагагічны атрад НЛА, які прызнаны лепшым у краіне па выніках працоўных семестраў 2014 і 2015 гадоў. Барысаў камень у другі, грамадскі будынак у глыбокім, гарадоцкая абрадавая масленічная гульня, пахаванне дзеда і традыцыя вырабу міёрскіх валёнак папоўнілі спіс гісторыка-культурных каштоўнасцяў Беларусі. Савет міністраў краіны прыняў рашэнне аб наданні высокага статусу некалькім дзясяткам матэрыяльных і нематэрыяльных аб'ектаў спадчыны на Віцебшчыне. Сярод матэрыяльных Свята-Успенская царква канца 19 стагоддзя ў Браславе, гармата ў вёсцы Гарадзец Шаркаўшчынскага раёна. У лік нематэрыяльных праяў творчасці чалавека, якім нададзены статус гісторыка-культурнай каштоўнасці, увайшлі мастацтва маляваных дываноў Віцебскага паазер'я, выпечка жытняга хлеба ў вёсцы Дзеркаўшчына, прыгатаванне стравы маслены баран у вёсцы Мацюкова Глыбоцкага раёна. Віцебскі абласны краязнаўчы музей запрашае наведвальнікаў паназіраць за дыялогам лапікавым. Майстрыцы з Полатчыны Тацяна Касьміна і Алена Кулага прадставілі сапраўдную лапікавую галерэю ад навагодніх цацак і да коўдраў, пашытых уручную. Прэзентацыю наведала Тацяна Івановская. Трапляючы на выставу лапікавага шыцця, не закахацца ў анучкі проста немагчыма. Вяртаюцца ўспаміны пра казачныя утульныя бабуліны коўдры і распісныя панно. Не дзіўна, што нават Ів Сен-Лоран, аднойчы убачыўшы вырабы ў стылі пэтчворк, захапіўся фальклорным рамантызмам і вызначыў цэлы напрамак у модзе.
Так і аўтары экспазіцыі «Лапікавы дыялог» Тацяна Касьміна і Алена Кулага, аднойчы здзівіўшыся каляровымі лапікавымі вырабамі, захапіліся гэтым заняткам сур'ёзна і, відаць, назаўсёды. Совершенно случайно попала на выставку лоскутного шитья «Оберег», Полоцкий оберег. Выставлялся в центре ремесел города Полоцка. И вот после этого я заболела лоскутным шитьем. Пошла на курсы, закончила. Выстава «Лапікавы дыялог» атрымала такую назву невыпадкова. Аўтары выкарыстоўваюць абсалютна розныя стылі і тэхнікі. Алена размаўляе пры дапамозе традыцыйнай ручной сцёжкі. Тацяна ж падтрымлівае дыялог у тэхніцы хадавой машыннай сцёжкі. Абедзве творцы не спрачаюцца, а жывапісна вядуць размову, дзеляцца вопытам і ідэямі. По-разному рождается. Иногда интересное название, иногда я думаю, что можно сделать с этим названием. А иногда это разные ткани, которые сначала делается работа, потом думается, как назвать эту работу. И, конечно, мне еще помогает моя семья, которая очень терпелива, и иногда помогает с названием. У экспазіцыі прадстаўлена больш за 50 вырабаў: пано, лапікавыя коўдры, кашалькі, сумкі, навагоднія цацкі і нават паштоўкі. Яны зараз вельмі папулярны сярод майстрых. Прадстаўлены на выставе і тэматычныя творы. Так пано «Родныя людзі», «Вясна майго бацькі», «Мой родны кут» Тацяна Касьміна прысвяціла бабулі і бацьку і нават перанесла некаторыя сямейныя фотаздымкі на тканіну. Прыняць удзел у лапікавым дыялогу можна будзе да канца жніўня. Аўтары спадзяюцца, што іх работы змогуць парадаваць наведвальнікаў музея, а водгукі аб выставе натхняць майстрых на далейшую творчасць. Тацяна Івановская, Дмітрый Котаў, навіны Віцебск. А яшчэ Віцебскі абласны краязнаўчы музей запрашае на сустрэчу з прыгожым. У фае гарадской ратушы адкрылася выстава ўдзельнікаў творчага аб'яднання «Чароўная нітка». Яны прадставілі больш за 20 работ, аб'яднаных адной тэмай – матывы жывапісных твораў сусветна вядомых майстроў. У экспазіцыі ёсць і рафаэлеўская сікстінская Мадона, і паленаўскі маскоўскі дворык, і украдзеная Еўропа Валянціна Сярова. Дарэчы, гэта адзіная на выставе работа, якая была вышыта мужчынскімі рукамі. Яе аўтар Анатоль Швед. У кожнага удзельніка свае перавагі, свая гісторыя стварэння твора. Первая работа, Георгий Победоносец. У меня отец инвалид войны был. И он по жизни победоносец был. У нас 5 детей, и он в деревне директором школы работал. И он был волевой такой человек. Он все знал, все делал, все умел. Вот. Ну и он рисовал хорошо. И я когда вышивала, он умер, мы с Суханем вышивала. Ну, Сикстинская Мадонна – это мама, это дочь, это внучка, это сестры, это все мамы. Почему мы остановились на этой теме? Потому что хотелось прикоснуться к прекрасному. Дело в том, что художники, они пишут свои картины маслом, а мы пишем свои картины иголочкой с ниточкой. Эта волшебная нить, она делает такую красоту. И желание прикоснуться к той красоте, мы делаем свою красоту. Выстаўляцца прыгожыя работы ўдзельнікаў творчага аб'яднання «Чароўная нітка» будуць у гарадской ратушы на працягу ўсяго жніўня. Махлярка з Новополоцка шукала ахвяр у інтэрнэце і спрабавала нажыцца на дзіцячых марах. Жанчыну затрымалі, калі яна ўзяла ў школьніцы 400 беларускіх рублёў у абмен на абяцанне знайсці для яе кота рэдкай пароды Мэйн-кун. Да праваахоўнікаў звярнуліся прыёмныя бацькі дзяўчынкі. 11-класніца ў сацыяльных сетках падзялілася сваім жаданнем завесці кацяня і патрапіла на недобрасумленную пасрэдніцу, якая паабяцала прывезці рэдкага Мэйн-куна. Аднак, узяўшы грошы, перастала выходзіць на сувязь. Адшукаць махлярку ўдалося пры дапамозе милиции. Сотрудниками уголовного розыска была задержана неработающая 25-летняя жительница Глубокского района, которая ранее уже попадала в поле зрения правоохранителей, была осуждена за мошенничество. Своих жертв она находила в глобальной сети интернет и под различными предлогами вымышленными выманивала у доверчивых граждан деньги. Управление внутренних дел Витебского облсполкома еще раз обращается ко всем гражданам быть более осмотрительными и не быть беспечными
при совершении любых сделок в глобальной сети интернет. Узбуджана крымінальная справа за махлярства, жанчыне пагражае да 4 гадоў абмежавання волі. Нарыхтоўка ягад згодна з законам. Збіраць брусніцы і журавіны ў Віцебскай вобласці сёлета можна будзе з 20 жніўня і 6 верасня адпаведна. Пры гэтым збор пладоў павінен здзяйсняцца спосабамі, якія не наносяць шкоды ягаднікам. Нельга ўжываць розныя механічныя прыстасаванні. Акрамя таго, у кашыне павінна быць больш 1% недаспелых брусніцаў і 5% такіх жа журавін. Парушэнне правілаў нарыхтоўкі, устаноўленых тэрмінаў збору або закупкі грыбоў і іншых дзікарослых раслін цягнуць адміністрацыйную адказнасць ад папярэджання да штрафу. У футболе дробязяў не бывае. У Віцебску кошт білетаў для жанчын на матчы чэмпіянату Беларусі ў 2 разы таннейшы, чым для мужчын. І гэта далёка не адзіны маркетынгавы ход, які прапануе кіраўніцтва спартыўнай установы, каб прыцягнуць балельшчыкаў на трыбуны. Што яшчэ павінны ведаць аматары папулярнай гульні, каб атрымаць асалоду ад футбола не толькі ў дзень афіцыйных сустрэч, даведаўся Сергей Мисурагін. Раней спецыялізаваную тэхніку арандавалі ў магілёўскіх калег. Цяпер набылі сваю, і якасць газона стала адной з лепшых у рэспубліцы. Усе месцы на трыбунах адрамантаваны, і зусім па-іншаму сталі выглядаць фанацкія сектары. Адным словам, дробязяў у футболе не бывае. Это начинается с мелочей, протертые сиденья, те же девочки, разносящие лимонад, там торговля всевозможная. Ну и старались, чем могли, привлечь билетами, абонементами зрителей наших на футбол. Перед сезоном у нас довольно-таки гибкая была система цен по абонементам там, для физических, юридических лиц. Ну и в этом году мы решили попробовать сделать разницу в цене на билетах для взрослых людей, мужчин, женщин и для детей. Ініцыятыва удвая знізіць кошт білетаў для жанчын прыйшлася даспадобы прадстаўніцам слабой паловы чалавецтва. Гэта на бюджэце не моцна адбіваецца і дазваляе прыемна правесці час у сямейным коле. В принципе, это правильно, что билет для женщин в 2 раза дешевле. Даже семьи становятся крепче, когда муж с женой ходят на футбол. А што рабіць з балельшчыкамі, якія 24 гадзіны ў суткі жывуць футболам? Параіць магу адно, зноў прыйсці на стадыён. У спецыялізаваным памяшканні можна пазнаёміцца з гісторыяй каманды, набыць клубную атрыбутыку і, чаго раней не было, у прамым эфіры сачыць за выязнымі паядынкамі футбольнага клуба «Витебск». Нашим нововведением является трансляция матчей, выездных матчей футбольного клуба. Любой желающий может прийти и просмотреть его в нашем кафе. Яшчэ адным новаўвядзеннем сезона сталі адкрытыя трэніроўкі, якія праводзяць віцебскія футболисты. Болельщики павінны бачыць, як ігракі рыхтуюцца да адказных сустрэч. Хотим, чтобы как можно больше болельщиков пришло, нас поддержало, потому что мы играем для них, они нас поддерживают. Здесь витебские очень хорошие болельщики, но всегда хочется большего, чтобы их как можно больше было. То есть играем ради них. Пускай приходят, я их зову, как бы вся команда ждет и зовет. То есть чтобы они приходили, и мы будем стараться победить ради них. Идем на стадион, болеем за наших. Сергей Мисурагін, Кирилл Казберг, Новины Витебск. І я была прыемна здзіўлена ўдвая ніжэйшым коштам білетаў для жанчын. Футбольный клуб «Витебск» свой наступный матч проведет на выезде у Минском районе, а у далекой Бразилии атлеты Витебской области протягивают змагаться за медали Олимпиады. Мой калега Сергей Мисурагін аднолькава уважліва сочыць і за рэгіянальнымі, і за міжнароднымі спартыўнымі баталіямі. 31-е летние Олимпийские гульни в бразильском Рио-де-Жанейро по-ранейшему з'являются галоўнай спартыўнай падзеяй у свеце. И усе мы сочым за выступлениями айчынных спортсменов. Сур'ёзныя шансы позмагацца за медали маюць наши земляки у легкой атлетицы и велоспорте. Але и на справы хатние не забываемся. У 19-м туры чемпионата Беларуси по футболе команды Витебской области чакаюць выязныя паядынкі. Першымі на поле выйдуць новопалачане. У суботу, 20 жніўня, Нафтан сустрэнецца з Гарадзей. Справы ў нашых землякоў ідуць не лепшым чынам. Чарга паражэнняў шчыра зацягнулася. Каманда балансуе на ніжніх радках турнірнай табліцы, а гэта прамы шлях у першую лігу нацыянальнага чэмпіянату. А таму ачкі падапечным Валерыя Стрыпейкіса неабходны як глыток свежага паветра. Футбольны клуб «Витебск»
згуляе на наступны дзень 21 жніўня супраць Іслачы. У Віцеблян таксама існуюць праблемы. Каманда знаходзіцца ў сярэдзіне табліцы, а задача стаіць фінішаваць у яе верхняй частцы. У распараджэнні Сергея Ясінскага дастаткова вопытных выканаўцаў, хто можа прынесці станоўчы вынік для віцеблян. Нагадаю, што ў першым крузе перамогу святкавалі мінчане з лікам 2-1. І ў працяг футбольнай тэмы. У гэтай выхадныя пройдзе адкрыты чэмпіянат Аршанскага раёна па міні-футболе памяць Олега Козлова і гульні 11-го тура чэмпіяната Аршанскага раёна па футболе. Здароўе і добры імунітэт падтрымліваюць не толькі заняткі фізкультурай. Нават спартсмены адзначаюць карысць мёду. А сёння мядовы спас. У праваслаўных вернікаў пачаўся ўспенскі пост. Ён самы кароткі, але па строгасці яго прыраўноўваюць да вялікага. Менавіта ў гэты час па традыцыі пчаляры пачынаюць збіраць салодкі ўражай. А які мёд самы карысны, даведалася наша здымачная група. Сям'я Скараходовых на пчальніку амаль у поўным саставе. Абавязковыя атрыбуты, дымар і спецыяльная экіпіроўка для дзяцей. Сам гаспадар Андрэй Скараходаў пчол даўно не баіцца. Таму і да кожнага вуляя падыходзіць у звычайным адзенні. Жартуе, яго пчолы дрэсіраваныя. Пчелы не кусают тех, кто их не боится, скажем так. Ну, это прежде всего увлечение, наверное, какое-то надо, я не знаю. Потому что мне с детства хотелось. Вопытныя пчаляры ведаюць, каб атрымаць добры ўраджай да мядовай справы, трэба падыходзіць з любоўю. І тады за сезон з аднаго вуляя можна сабраць больш за 20 кілаграмаў мёду. Свежы жнівеньскі мёд не толькі карысны, але і самы смачны, упэўнены майстры салодкага цеху. Мед вкусный, это смотря из какого растения пчела собрала мед. Меды есть липовый, есть мед гречневый. Есть лес, это мед лесовый, так, который, где пчелы собираются в лесе с разных там растений, деревьев, кустов. Вот. Но самый мед ценится, это липовый. На мядовы спас абавязкова гатуюць стравы па адмысловых рэцэптах. Мёд новага ўраджаю – неабходны інгрэдыент. А яшчэ вернікі абавязкова нясуць мёд у храмы. Па традыцыі новы ўраджай трэба асвяціць. І ў гэтым тоіцца асаблівы духоўны сэнс. Праздник 14 августа – это праздник происхождения древчесна креста Господня. Праздник Спасителя и Божьей Матери. И начало Успенского поста. И каждый человек старается, получив урожай, принести в храм для благодарности. Так и мед. Получив в этом году урожай, наши пчеловоды спешат прийти в храм, чтобы поделиться, поблагодарить Бога за урожай и поделиться этим урожаем. Мядовы, яблычны і арэхавы. У праваслаўных 3 спасы. Мядовы першы. З яго вернікі уступаюць ва ўспенскі пост. Ён з'яўляецца самым кароткім, але па строгасці яго прыраўноўваюць да вялікага. Ольга Шмаргун, Марына Рамановская, Ян Пчэльнікаў, навіны Полацкі раён. А яшчэ менавіта са спаса ў народзе пачыналі праводзіць лета. Надвор'е становілася прохалодным і дажджлівым. Падобнае сіноптыкі абяцаюць і на бліжэйшы тыдзень. Будзе яшчэ і сонца, і цяпло, і бабіна лета. Аптымізму вам на наступным тыдні, нягледзячы на капрызы прыроды. Гэта была выніковая праграма «7 дзён». Убачымся роўна праз тыдзень. Да сустрэчы.